Згодна народнага календара, 2 лютага ў нашай вёсцы Пагародна, што на Воленшчыне, святкуюцца грамніцы. У асноўным рытуалам на гэтае свята было асвячэнне ў храмах свечак. У гэты дзень кожная гаспадыня ў сваёй хаце выконвае дзеянні, замовамі, пажаданнямі. Абнясу свечачкай усе куточкі хаткі, каб не было бы звадкі. Грамніцы — адно з самых значных святаў, прысвечаных сустрэчы зімы і вясны. Пасля грамніц сяляне пачыналі рыхтавацца да вясновых работ, ладзілі сохі, бароны. Беларусы вераць у грамнічную свечку, а вось як з дапамогай свечкі выганяюць перапалохі ў дзяцей. Сыдзі, сыдзі, злы дух, астаў, астаў наш белы пух, астаў душу, астаў цела, каб хлопцу стала весела. Сыдзі, сыдзі, злы дух. Грамнічную свечку запальвалі, каб выгнаць нячыстую сілу з жыццёвай прасторы чалавека, адвесці хваробу ад жывёлы. Зажги грамнічную свечку. Зрабі ежападобнае апальванне кожнага кутка, але толькі па гадзіннікавай стрэлцы. А навошта па гадзіннікавай стрэлцы? Так як выходзіць сонца зямлю. Гэта дарога Бога, Спасителя нашага. Супраць ходзіць толькі нячыстая сіла. Каб шчасце У іншых рэгіёнах Беларусі бытуюць свае адметныя грамнічныя абрады і ўсе яны ад народнай мудрасці, ад бацькоўскіх традыцый.